Настаўнік ваеннай прагімназіі, калежскі рэгістратар Леў Пусцякоў жыў па суседству з сябрам сваім, паручнікам Ледзенцовым. Да апошняга ён і накіраваў свае крокі навагодняй раніцай. «Ведаеш, якая справа, Грыша?» – сказаў ён паручніку пасля звычайнага віншавання з Новым годам. «Я не турбаваў бы цябе, каб не пільная неабходнасць. Зрабі ласку, голубок, дай на сённяшні дзень твой ордэн Станіслава. Сёння, бачыш, я буду на абедзе у купца Спічкіна. Ну, а ты ж ведаеш гэтага негодніка Спічкіна. Ён вельмі любіць ордэны і ледзьне мерзотнікамі лічыць тых, у каго не боўтаецца што-небудзь на шыі ці ў пятлічцы. Ну, і да таго ж у яго дзве дачкі. Насця, ведаеш, і Зіна. Кажу, як сябру. Ты мяне разумееш, мілы мой, а? Ну, дай, зрабі ласку». Усё гэта вымавіў Пусцякоў, заікаючыся, чырванеючы і баязліва паглядаючы на дзверы. Паручнік вылаяўся, але пагадзіўся. Гадзіны ў 2 апоўдні Пусцякоў ехаў на возчыку да Спічкіных і, крышачку расхінуўшы шубу, глядзеў на свае грудзі. На грудях зяў золатам і пераліваўся эмаллю чужы Станіслаў. «Неяк павагі да сябе больш адчуваеш», – думаў, пакракваючы настаўнік. «Маленькая штучка, вартая не болей 5 рублёў, а які фурор робіць». Пад'ехаўшы да дома Спічкіна, ён расхінуў шубу і пачаў паволі разлічвацца з возчыкам. Возчык, як яму здалося, убачыўшы яго пагоны, гузікі і Станіслава, акамянеў. Пусцякоў самаздаволена кашлянуў і ўвайшоў у дом. Здымаючы ў пярэднім пакоі шубу, ён паглядзеў у залю. Там, за доўгім абедзенным сталом, сядзелі ўжо чалавек 15 і абедалі. Чуваць быў гоман і бразгатанне посуду. «Хто там звоніць?» – пачуўся голас гаспадара. «Ба, Лев Николаевич, калі ласка. Крышачку спазніліся, але гэта не бяда. Зараз толькі селі». Пусцякоў выставіў наперад грудзі, узняў галаву і, паціраючы рукі, увайшоў у залю. Але тут ён убачыў нешта жахлівае. За сталом побач з Зінай сядзеў яго таварыш па службе, настаўнік французскай мовы Трамблян. Паказаць французу ордэн азначала выклікаць шмат самых непрыемных пытанняў. Азначала быць асаромленым навекі, абнеславіцца. Першай думкай Пусцякова было сарваць ордэн ці бегчы назад. Але ордэн быў моцна прышыты, і адступленне было ўжо немагчымым. Хутка прыкрыўшы правую рукою ордэн, ён, згорбіўшыся, неўклюдна пакланіўся ўсім прысутным і, нікому не падаючы рукі, цяжка апусціўся на свабоднае крэсла, якраз насупраць француза саслужыўца. «Відаць, выпіў крышку», – падумаў Спічкін, паглядаючы на яго засаромлены твар. Перад Пусцяковым паставілі талерку супу. Ён узяўся левой рукою за лыжку, але, успомніўшы, што левой рукою ў такім прыстойным таварыстве есці нельга, заявіў, што ён абедаў ужо і есці не хоча. «Я ўжо сытыс, мерсіс», – прамармытаў ён. «Быў я з візітам у дзядзькі пратаірэя Ялеева, і ён угаварыў мяне таго паабедаць». Нутро Пусцякова было напоўнена шчамлівай нудою і злоснаю крыўдай. Суп вельмі смачна пах, а ад паравой асятрыны ішоў незвычайна апетытны дымок. Настаўнік паспрабаваў вызваліць правую руку і прыкрыць ордэн леваю, але зрабіць гэта было нязручна. Заўважыць. І праз усе грудзі рука будзе працягнена, нібы спяваць збіраюся. Боженька, хоць бы хутчэй абед скончыўся, у карчме паабедаю ўжо. Пасля трэцяй стравы ён баязліва адным вокам паглядзеў на француза. Трамблян чамусьці вельмі засаромлены глядзеў на яго і таксама нічога не еў. Глянуўшы адзін на аднаго,
Абодва яшчэ болей засаромеліся і патупілі вочы ў пустыя талеркі. Заўважыў негоднік, падумаў Пусцякоў. Па морде бачу, што заўважыў. Ён мерзотнік, пляткар, заўтра ж паведаміць дырэктару. З'елі гаспадары чацвёртую страву, з'елі паволі лёсу і пятую. Узняўся якісьці высокі пан з шырокімі валасістымі ноздрамі, гарбатым носам і ад прыроды прышчорнымі вачыма. Ён пагладзіўся па галаве і абвясціў: прапаную выпіць за працвітанне жанчын, якія тут сядзяць. Абедаючы шумна падняліся і ўзяліся за чаркі. Гучнае «Ура» пранеслася па ўсіх пакоях. Жанкі усміхаліся і пацягнуліся чокацца. Пусцякоў узняўся і ўзяў сваю чарку ў левую руку. Лев Миколаевич, паклапаціцеся перадаць гэтую чарку Анастасіі Вафеўне. Звярнуўся да яго якісьці мужчына, падаючы яму чарку. Прымусьце яе выпіць. На гэты раз Пусцякоў на вялікі свой жах павінен быў даць работу і правай руцэ. Станіслав з памятаю чырвонаю стужкай убачыў нарэшце святло і зазяў. Настаўнік збялеў, панурыў галаву і баязліва паглядзеў у бок француза. Той глядзеў на яго здзіўленымі запытальнымі вачыма. Вусты яго хітра ухмыляліся, і з твару марудліва знікала сарамлівасць. Юлій Аўгуставіч, звярнуўся да француза гаспадар, перадайце бутэльку, каму належыць. Трамблян нерашуча працягнуў правую руку да бутэлькі і... О, шчасце! Пусцякоў убачыў на яго грудях ордэн. І той быў не Станіслаў, а поўная Анна. Значыцца, і француз жулікаваты. Пусцякоў ухмыльнуўся ад задавальнення, сеў на крэсла і разваліўся. Цяпер ужо не было патрэбы хаваць Станіслава. Абодвы грэшныя адным грэхам, і некаму выходзіла даносіць аб гэтым і ганьбіць. Прамармытаў Спічкін, убачыўшы на грудях настаўніка ордэн. Такс, сказаў Пусцякоў. Дзіўная справа, Юлій Аўгуставіч. Як мала ў нас перад святам прадстаўлялі да ўзнагарод. Колькі ў нас народу, а атрымалі толькі вы да я. Дзівосныя справы. Трамблян весела заківаў галавою і высунуў наперад левы штрыфель, на якім красавалася Анна трэцяй ступені. Пасля абеду Пусцякоў хадзіў па ўсіх пакоях і паказваў паненкам ордэн. На душы яго было лёгка, прывольна, хоць і казытаў пад лыжачкай голад. Каб ведаў я гэткую штуку, думаў ён зайздрасцю, паглядаючы на Трамбляна, які гутарыў са Спічкіным пра ордэны, я б у Владзіміра павесіў. Не здагадаўся. Толькі адна гэтая думка непакоіла яго, а ў астатнім ён быў зусім шчаслівым.